Вітаю, сябры! Сёння, як і абяцала, продолжаем читание казак со сборника Лёли Богданович «Казка у жыцці подказка». Сёння хочу познакомить вас вот с таким разделом або циклом казак, які называется «Дни тыдня». Казка про тое, як пасварыліся дні тыдня. Некалі, даўным-даўно, жылі сабе дружнай сямейкай 7 дзён. Панядзелак, аўторак, серада, чацвер, пятніца, субота і нядзеля. Не тое, што не сварыліся, а нават не гневаліся ніколі адзін на аднаго. Наадварот, ва ўсім дапамагалі. Не паспеў панядзелак вывучыць урокі, аўторак тут як тут, і растлумачыць, калі нешта незразумела, і падкажа. Памые серада спаднічку, а тая не высохне, дык пятніца адразу ж прапануе нешта са свайго адзення. Пойдуць у ягады, пакуль усе не назбіраюць поўныя кошыкі, дадому не вяртаюцца. Яшчэ і ўкінуць па жменьцы другой ягад таму, хто адстаў ад усіх. Зімою, калі снегу намяце вышэй плота, пабяруць шуфлі і, пакуль не парасчышчаюць сцежкі, не спыняюцца. Бацька тыдзень не мог нарадавацца да сваіх дзетак. І руплівыя, і прыгожыя, працавітыя, ды дужыя. І вось аднойчы вырашыў ён купіць усім 7 абноўкі. У краме доўга прыглядаўся, прыцэньваўся і нарэшце выбраў. Панядзелку сінія штонікі і блакітную кашульку, аўторку зялёныя штонікі і салатавую кашулю, серадзе жоўтую сукеначку, чацвяргу карычневы камбінезон, пятніцы аранжавую спаднічку і шэрую ў аранжавы гарошак камізэльку. А суботе і нядзелі аднолькавыя чырвоныя сукеначкі. Вось менавіта з гэтага ўсё і пачалося. Ці можна ж працаваць у гэткім убранні, занепакоіліся субота і нядзелька. Мы ж адразу запэцкаем свае прыгожыя строі. Не будзем, у гэтых абноўках толькі ў госці хадзіць. Астатнія пачалі абурацца. Як так можна? Ці вы забыліся, мы ж адна сям'я? Доўга сварыліся яны, ды так і не прыйшлі да згоды. З таго часу субота і нядзеля толькі тое і робяць, што адпачываюць, ды ходзяць у госці. На выставы, у тэатры, у кіно, у музеі, а працуюць за іх астатнія дні. Вось такая гісторыя здарылася некалі, а расказаў мне яе шэры маленькі павучок, які жыве у мяне за печчу. Хочаце верце, а хочаце не. Я вам пакажу бацьку тыдня, якую праілюстраваў мастак да гэтай кніжкі. Вось такі добры чалавек. Ну што, пачнем чытаць, канешне, з панядзелка. Якія ж яны гэтыя дні тыдня, дзеткі тыдня. Сумны панядзелак. Даўным-даўно жыў-быў панядзелак. Амаль заўсёды ён быў сумны ды нечым заклапочаны. Шэры, ні з кім не сябраваў, усё адзін ды адзін. І чаго ты такі нелюдзімы? Спытаўся неяк у яго чацвер. А табе што, хіба не ўсё роўна? Буркнуў у адказ той. Каб было ўсё роўна, дык не пытаўся б. Ты ж мой брат як-ніяк. Ці забыўся? Чаго гэта я забыўся? Памятаю, не перажывай. Ну, дык расказвай, у чым справа. Можа, я дапамагу. Табе і сапраўды цікава? Спытаўся панядзелак. А як жа? Ведаеш, крыўдна мне вельмі, ніхто мяне не любіць, толькі і чую. Ой, заўтра ўжо панядзелак, так не хочацца на працу ісці. Альбо, ну і даўся ж гэты панядзелак, не паспелі азірнуцца, а ён ужо тут як тут. А ты паспрабуй нешта цікавае прыдумаць, тады зусім па-іншаму будуць да цябе ставіцца. Ці фантазіі не хопіць? Да яшчэ як хопіць, узрадаваўся панядзелак. А што? Вось вазьму, ды і паспрабую. Дзякуй табе, братка, за падказку. Ну, вось такі панядзелак. Так яго намалявала мастачка. І прыдумаў. Адвёў стрэлкі гадзінніка на гадзіну назад. Ой, што было! Дзеці спазніліся ў школу, дарослыя на працу.
Затое ўсе выспаліся, радаваўся панядзелак. У наступны раз прыдумаў яшчэ лепш. Голасам салаўя праспяваў замест будзільніка. Уяўляеце сабе, у кастрычніку спявае салавей. Ну, вядома ж, усе заслухаліся. Дзіва якое! Мабыць, вяртаецца вясна. І зноў спазніліся на працу і ў школу. Але ж салаўя паслухалі, не здаваўся панядзелак. А ў трэці раз і наогул збудаваў зорныя масточкі ў небе. А потым успыхнулі феерверкі, загучала месяцовая саната. Як зачараваныя, баючыся паварухнуцца, стаялі людзі і з захапленнем назіралі невядомую да гэтага часу з'яву і слухалі чароўную мелодыю. Канешне, забыліся яны пра тое, што вельмі спяшаліся некуды. Затое дакрануліся да дзівоснага, не пераставаў радавацца панядзелак. Адазваў татка тыдзень яго. Ты што, ты, сынок, робіш? Як што? Хачу, каб мяне любілі не менш, чым астатніх. Дык хіба такім чынам? А ты навучы мяне як? Доўга размаўляў тыдзень з сынам панядзелкам, ды, мусіць, так і не змог навучыць яго. Бо і да гэтага часу дзе-нідзе можна пачуць. Ой, заўтра ж ужо панядзелак, як хутка праляцелі выходныя дні, нават і не заўважылі. А вам падабаецца панядзелак? Ну, на гэтым мы закончым чытанне пра панядзелак. Хачу сказаць, што не менш цікавыя гісторыі Лёля Владзіміровна напісала і пра дружалюбны аўторак, і пра сераду, залатую сярэдзіну, якая усім умела вязаць, каму шкарпэткі, каму безрукаўкі, такая добрая, вельмі разважлівы чацвер, такі разумны быў чацвер, называецца, вось такі майстра добры, і маляваць умеў, і у камп'ютар умеў карыстацца камп'ютарам. А вось пятніца такая дзяўчынка прыгожая, ілюстрацыя прыгожая да яе, чулая і пяшчотная, таму тата тыдзень падараваў ёй прыгожую чырвоную ружу. А я хачу пачытаць вам пра сястрыцу суботу і нядзельку. Сказаць па праўдзе, дык не ўсе дзеткі тыдні дужа працавітыя былі. Субота, напрыклад, паспаць любіла раніцай доўга, паесці смачна, ды пагуляць, у лес з сябрамі схадзіць, часам нават з начлегам. Сала на кастры падсмажыць, паскакаць, патанчыць, песні паспяваць, летам каля рэчкі на жоўтым пясочку паваляцца, паплаваць, а зімою на лыжах з гары з'ехаць. Такая вось была дачушка-паскакушка. А вандраваць, як любіла, усе замкі аб'ездзіла, усе манастыры, касцёлы, цэрквы. Слухай, нядзелька, звярнулася яна да малодшай сястры, а давай мы з табой у Мірскі замак махнём, а? Там я яшчэ не была. Каб ты да не была, не веру. Праўда, збірайся, заўтра паедзем, не пашкадуеш. Не была я там, ды шмат чытала пра яго. Ну, калі табе так хочацца, дык паехалі, згадзілася нядзелька. Толькі спачатку раскажы мне пра гэты Мірскі замак, не церпіцца ж пра яго нешта даведацца. Ну, з вялікай ахвотай, слухай, калі ласка. Даўно стаіць гэты замак на зямлі беларускай. Большасць сучасных даследчыкаў лічыць, што яго пачалі ўзводзіць яшчэ ў 16 стагоддзі. Ой, гэта да, такі старадаўні. Так, цікава ж, праўда? А самім там пабываць зусім іншая справа. Доўга яны ехалі ці не, але нарэшце дабраліся. Ну і прыгажосць, скажу я вам, ну і велічнасць. Сам замак уяўляе сабой квадратны будынак, па вуглах якога выступаюць магутныя вежы вышынёй каля 25 метраў. З усіх вежаў Мірскага замка найбольш цікавая, дасканалая і яркая уязная. Яна стаіць на падмурку і ўпрыгожана арнаментальнымі паясамі і дэкаратыўнымі нішамі рознага памеру і формы. Пятая, заходняя вежа з'яўляецца брамнай. Калісьці яна мела пад'ёмны мост праз шырокі роў. Таўшчыня гэтых сцен дасягала 3 метраў пры вышыні каля 13. З усяго свету з'язджаліся вяльможы ў Мірскі замак. Правілі там балі. У раскошных золатах
золотом строях играли им самые знакомитые музыки. Сцены были упрыгожаны живыми кветками, а столы ломиліся ад прысмакаў. Усю дарогу дадому Нядзеля не могла супакоіцца. Ой, я нібыта ў цуд акунулася з галавою. Ведаеш, суботка, мне вельмі спадабалася вандраваць, а куды мы з табой накіруемся ў наступны раз? Ну, хаця б на возера Нарач. Але пра гэта, дзеткі, я раскажу вам заўтра, а сёння хутенька кладзіцеся спаць, і няхай вам прысніцца гэты велічны замак з дзіўнымі кветкамі і прыгожай музыкай. А зараз пачытаем пра дачушку-пястушку, самую малодшую у тыдні, гэта Нядзелька. Пра Нядзельку я абяцала вам расказаць казачку. Памятаеце, дзеткі? Ну дык слухайце. Самую малодшую дачушку тыдня звалі Нядзелька. І прыгожая, і таленавітая, малявала дужа добра, а галасістая была, заспявае, ажно сонейка усміхаецца, кветачкі вочкі расплюшчаць, пырхне у небе вясёлка. А да працы была не вельмі здатная. Малодшая ж, пеставалі яе ўсе, і татка, і старэйшыя браты і сёстры. Бывала, збіраюцца ў лес па грыбы або ў ягады, раненька ўстануць, а яе не будзець. Няхай паспіць, наша малое, пашкадуе бацька, напрацуецца яшчэ. Сена трэба ісці сушыць, татка накасіў для кароўкі, усе дружненька грабелькі ў рукі, ды на сенакос. І я хачу разам з вамі, просіцца малая. Не, мы без сябе справімся, заставайся дома. Абдыме малодшенькую братка панядзелак, падрастай хутчэй, тады і дапаможаш. Дзе якая цукерка, ці пернік, ці што смачненькае, усё ёй, самая ж малая ў сям'і. Вось і прывыкла гэта малодшенькае адно паспаць, паесці, прыбрацца, ды сябровак збегаць, гуляла б і гуляла ад ранку і да вечара. Ты б, можа, падлогу памыла, дачушка, просіць тыдзень. Сукеначку запэцкаю, толькі сёння надзела, ці ж ты не бачыш, чырвоненькая, цудоўная якая, і туфлікі такія ж, лакіраваныя, новенькія. Не буду, татачка, мыць падлогу. Дык ты перапраніся, любая дачушка, не сунімаецца тата, альбо фартушок надзень і пераабуйся. Яшчэ чаго? Не хачу я перапранацца, і перабувацца таксама не буду. Я ж такая прыгоженькая ў гэтым убранні. А перапрануся, на каго буду падобна? Не іначай на папялушку, а я ж Нядзелька. Вось да чаго дашкадаваліся, зусім сапсавалі дзяўчынку. І што цяпер рабіць? Як навучыць яе працаваць? Думаў татка, думаў і нарэшце прыдумаў. Сабраў ён усіх дзяцей. Ну вось, мои даражэнькія, за добрасумленную працу вырашыў я ўзнагародзіць вас. Збірайцеся, заўтра паедзем на возера Нарач. А як жа, чулі пра такое? А як жа, татачка, канешне, чулі, у адзін голас адказалі ўсе дзеткі тыдня. Слухайце далей, гэта адно з самых глыбокіх азёр, у ім крыштальна чыстая вада, бо там не растуць водарасці. І ўзровень вады ў возеры ніколі не зніжаецца. Кажуць сівыя дзяды, што злучаюцца з Балтыйскім морам. І сам марскі цар запрагае тройку марскіх конікаў у сваю карэту, ды прыязджае на Нарач, каб адпачыць у цішы. Палавіць у юноў. Гэта рыба толькі там і водзіцца. А яшчэ, каб сустрэцца з прыгажуняй-русалкай, у якую закахаўся з першага погляду. Хто ведае, можа, і мы з вамі сустрэнемся з гэтым царом марскім. Толькі Нядзелька дома застанецца. Яна ж не працавала ўвесь тыдзень. Напэўна, і ніколі не будзе працаваць. Няхай сядзіць дома. Ой, татачка, ой, родненькі, возьмі мяне з сабою. Я даўно марыла трапіць на возера Нарач. Буду дапамагаць табе заўсёды, абяцаю. Ну, няхай будзе так. Збірайся. Хаваючы вусы усмешку, адказаў тыдзень. Зразумелі, мае маленькія, трэба не толькі гуляць, але ж і дапамагаць дарослым. Спадзяюся, што менавіта так вы і робіце. А вось зараз я пакажу вам гэту прыгажуньку Нядзельку і, мабыць, ей
Адалося сустрэцца з русалкай у возеры нарач. Ну, вось такія прыгожыя казкі ў Лёлі Владзіміровны. А яшчэ ў ёй ёсць такі раздзел, ён прысвечаны таксама прыказкам беларускім прымаўкам, і пра кожную з іх Лёля Владзіміровна напісала казку. Я вам толькі назову гэтыя прыказкі. На чужбіне і камар загіне. Языком мянціць, спіна не баліць. Якая справа, такая і слава. Лепей дадзеная, чым крадзеная. Хто дбае, той і мае. На вуснах мёд, а на сэрцы лёд. На чужы рот гузіка не нашыеш. Хто працуе, таму і шанцуе. І я вельмі спадзяюся, што вы возьмеце ў бібліятэцы гэту кніжку, або ў кнігарні яна ёсць таксама, і пачытаеце разам з дзеткамі, каб даведацца, якія яшчэ казачныя гісторыі уключаны ў зборнік Лёлі Богданович, які называецца «Казка ў жыцці падказка». А я з вами развітваюся і да новых з вам сустрэч на канале «Казкі на канапе».